І сталася, калі скончыў Ісус навучаць 12 вучняў сваіх, ён пайшоў адтуль далей, каб вучыць і прапаведаваць у гарадах іх. Ян жа, калі пачуў у вязніцы аб дзеях Хрыста, паслаў двух вучняў сваіх запытацца ў Ісуса: «Ты той, хто павінен прыйсці, ці другога чакаць?» Адказваючы, сказаў ім Ісус: «Ідзіце і паведаміце Яну, што вы чулі і бачылі. Сляпыя бачаць, і кульгавыя ходзяць, і пракажоныя ачышчаюцца, і глухія чуюць, і мёртвыя ўваскрасаюць, і ўбогім абвяшчаецца добрая вестка, і дабраслаўлёны, хто не згоршыцца з мяне». А калі тыя адышліся, пачаў Ісус гаварыць да людзей пра Яна: «Што вы выйшлі пабачыць у пустыню? Трысцё, што хістаецца ад ветру? Дык што вы выйшлі пабачыць? Можа, чалавека ў мяккія шаты апранутага? Вось тыя, што ў мяккія шаты апранаюцца, жывуць у дамах царскіх. Дык каго вы выйшлі пабачыць? Прарока? Нават кажу вам, і больш за прарока. Бо ён ёсць той, пра каго было напісана: Вось я пасылаю анёла майго перад абліччам тваім, які прыгатуе дарогу тваю перад табою. Сапраўды кажу вам, не паўстаў сярод народжаных жанчынамі большы за Яна Хрысціцеля, але той, хто меншы ў валадарстве нябесным, большы за яго. Ад дзён Яна Хрысціцеля аж да сёння валадарства нябеснае намаганнем здабываецца, і моцныя захопліваюць яго. Бо ўсе прарокі і закон аж да Яна прадказалі. І калі хочаце прыняць, ён ёсць Ілля, які павінен прыйсці. Хто мае вушы слухаць, хай слухае. Да каго прыпадобню род гэты? Ён падобны да хлапчанят, што сядзяць на рынку і, гукаючы аднагодкаў, кажуць: Мы гралі вам на жалейцы, а вы не скакалі, мы галасілі, а вы не плакалі. Бо прыйшоў Ян, які не еў і не піў, і кажуць, ён дэманам апанаваны. Прыйшоў сын чалавечы, які есць і п'е, і кажуць, вось чалавек абжора і п'яніца, сябра мытнікаў і грэшнікаў, і апраўдана мудрасць справамі сваімі. Потым пачаў ён дакараць гарады, у якіх адбылося найбольш цудаў яго, што яны не ўзяліся за пакаянне. Гора табе, Каразін, гора табе, Бэтсайда, бо каб у Тыры і Сідоне адбыліся такія цуды, якія адбыліся ў вас, даўно б яны ў зрэбніцы і попелі навярнуліся да Госпада. Дык вось кажу вам, лягчэй будзе Тыру і Сідону ў дзень суда, чым вам. А ты, Кафарнаум, што аж да неба ўзнёсся, аж у пекла зрынешся. Бо каб такія цуды адбыліся ў Садоме, якія адбыліся ў табе, можа, застаўся б ён па сённяшні дзень. Дык вось кажу вам, лягчэй будзе зямлі садомскай у дзень суда, чым табе. У той самы час, адказваючы, Ісус сказаў: Слаўлю цябе, Ойча, Госпадзе неба і зямлі, што ты прыхаваў гэта ад мудрых і разумных і адкрыў гэта малым дзецям. Так, Ойча, бо такое было тваё ўпадабанне. Усё мне дадзена Айцом маім. Ды ніхто не ведае Сына, акрамя Айца, і ніхто не ведае Айца, акрамя Сына, і каму Сын захоча адкрыць. Ідзіце да мяне ўсе, што працуеце і стаміліся пад цяжарам, і я дам вам сілы. Вазьміце ярмо маё на сябе ды вучыцеся ад мяне, бо я ціхі ды пакорлівы сэрцам, і знойдзеце супачынак душам вашым. Бо ярмо маё салодкае і цяжар мой лёгкі.